То не нядзеля, то свята, не жыццё, а казка. Тыдзень таму адзначалі дзень аўтамабіліста, а сёння, калі ласка, зноў выдатная падстава для добрага настрою, пазітыву і гучных спеваў усёй грамадой. Дзень работнікаў грамадзянскай авіяцыі адзначаецца 5 лістапада. Віншуем усіх, хто мае самае непасрэднае да яго дачыненне, ну і нас усіх, вядома ж, таксама. І як і мінулым разам, расквецім свята прыгожымі, класнымі, вашымі любімымі песнямі. У эфире телеканала «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». Я Дмітрый Карась. Прывітанне усім. Паляцелі. Ага, паляцелі па-за межы хіт-параднага дома тыя, хто не здолеў крануць вашы сэрцы і душы. І гэта зусім не значыць, што з выканаўцамі нешта не так. Гэта з зоркамі на небе нешта не так склалася. Што ж такое здараецца, але... Гэта я ўпэўнены часова. Таму развітваемся на некаторы час з наступнымі класнымі выканаўцамі. Ганна Шалюціна, да сустрэчы. Не толкай, яшчэ пачуемся. Провожала жена на вокзал, попрощался он с женой верною и такие слова ей сказал. З задавальненнем сустрэнемся зноў з Ганнай Благавай. Ой, у лузе под явором, постой, Галя, постой, Галю, тебе загадки загадаю. Постой, Галя, постой, Галю. Ілья Мітько, адпачынак у цябе не працяглы. Як задумаў стары дед в суботу жаниться. Сел себе, думал, в суботу жаниться. Постой, дед. Рыхтуемся да чарговага музычнага спаткання з Аляксеем Хлястовым. Куда идешь? Расскажи мне правдоньку, где живешь. Расскажи мне правдоньку, где живешь. Вось такія вынікі. Сябры, вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце і зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Галасаванне ідзе на сайце ў раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Не забывайцеся таксама, што прагаласаваць можна не больш за 5 кампазіцый. А зараз гасцінна сустракайце і шчыра вітайце 5 новабранцаў. Ой, постріла девка, валы на Дуброве, валы погубила, сама заблудила. Прибилася девка так битой дорозе, так битой дорозе, так белой дорозе. А на той дорозе чорний ворон крача, чорний ворон крача, і он далеко бача. Ой, ты чорний ворон, ты сядешь высоко, ты сядешь высоко, ты бачишь далеко. Ой, посвила девка, валы на Дуброве, валы погубила, сама заблудила. Привилася девка, так битой дорозе, так битой дорозе, так белой берозе. Ти не бачив моїх валов на Дуброві. Ой, я ще ж не бачив моєго батьку дома. Валов я не бачив твоїх на Дуброві. Ой, тільки ж я
ломить, белые руки ломить, белые руки ломить, жалостно гомонить. Валы половые, другие набуду, а своего дитяти вовек не забуду. Ой, хмелю, мой хмелю, хмелю зелененький, где ж ты, хмелю, зиму зимовал, что и не развивался. Зимовал я зиму, зимовал другую, зимовал я лузе на колене, дай не разбивался. Зимовал я лузе на колене, дай не разбивался. Ой, сынок мой, сынок молоденький, где ж ты, сыну, ночку ночевал, что и не раздевался? Ночевал я ночку, ночевал другую, ночевал я тою девицы, что сватать и буду. Ночевал я тою девицы, что сватать и
вішньовим саду гуляла і рвала зелену траву, шипала, кидала аж по двората. Не смейся, казача, что я сирота. Гуляла дзяўчына в вішньовым саду, гуляла і рвала зелену траву. Гуляла дзяўчына в вішньовым саду, гуляла і рвала зелену траву. Не бойся, дзяўчына, сватаць не прийду, поеду Россию, покраще найду. Объехал Россию, села, города, не встретил такую, як ты, сирота. Гуляла дзяўчына в вішньовым саду, гуляла і рвала зелену траву. Гуляла дзяўчына в вішньовым саду, гуляла і рвала зелену траву. Приехал додому аж по двората. Ой, выйди, дзяўчына, моя сирота. Ой, вышла дзяўчына заплаканая, по личику видно засватаная. Гуляла дзяўчына в вішньовым саду, гуляла і рвала зелену траву. Гуляла дзяўчына
Просім падтрымаць новапрыбыўшых і на адлегласці зрабіць гэта зусім нескладана. Гаджеты вам у дапамогу. Зрабіце прыемнае меламанам, якія імкнуцца пашырыць плейліст нашага хіт-парада. Парадуйце тых, хто спевамі сваімі жыццё нам упрыгожвае. Ну а зараз хіт-парадная дзесятка лепшых сфарміраваная, як заўсёды, на падставе вашых сімпатый. 10-е месца для многіх, дарэчы, недасягальнае, і здзіўляцца тут няма чаму. Заняла яго непараўнальная Ірына Дарафеева. Праўда, у параўнанні з мінулым тыднем гэта для спявачкі рэгрэс, але не сумняваемся, часовы. Мы ведаем, на што менавіта гэта артыстка здольная. Так што папярэджваем, трымайцеся, канкурэнты. А Ірыну Дарафееву на нашу сцэну запрашаем, паслухаем з задавальненнем. Ну што, патанцуем? Сябры, прымайце прапанову, чаго сядзець, склаўшы рукі. Уставайце пад класную завадную народную мелодыю, далучайцеся да скокаў, прытупаў Сашы Нема. Ён, дарэчы, сёння 9-ы.
запалілі, дык запалілі, спадзяюся, падлога цэлая, у нагах і руках адчуваецца прыемная стомленасць. Самы час перадыхнуць пасля такога галавакружнага танца, і выдатны музычны адпачынак нам прапаноўвае Георгій Калдун. Крыху статыстыкі. Па выніках папярэдняга галасавання Георгій быў 5-м, а сёння ён 8-й. Нехта, верагодна, засмуціўся, а мы спевака віншуем. Георгій Калдун, 8-я прыступка. Пливі доля ти з водою, а я следом за тобою. Приплыли до бережочку, приплыли до бережочку. Дай посели на жвірочку, дай посели на жвірочку. Написали по листочку, написали по листочку. Уздымаемся, уздымаемся вышэй да групы ў жоўтых майках лідараў. Нам яшчэ далекавата, але не сумнявайцеся, дабяромся. Як кажуць, усяму свой час. Спачатку я прапаную на вышыванку палюбавацца і разам парадавацца з тымі, хто кінуў усе свае справы, каб дапамагчы Кейсі застацца ў абойме і апынуцца на 7-м радку хіт-парада. Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорну і червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорну і червоную нитку слала.
let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Yeah, come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подару я милому вышиванку. Носимой соколику час кохання, хай согреє серденько для кохання. Носимой соколику час кохання, хай согреє серденько. Ой, для кохання. Let's go, let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, dance. Шостая прыступка і заняць яе я запрашаю Дмітрыя Карася і Марыду. Адносна нядаўна з'явіўся дуэт у спісе абраных лёсам і, мяркуючы па ўсім, гатовыя на ўсё, каб і надалей упрыгожваць гэты спіс сваімі імёнамі, а нашу імправізаваную сцэну сваім выступленнем. І што ў выніку? А ў выніку ўсё ў іх атрымліваецца. Правільней сказаць, у нас. Мы з задавальненнем і сёння будзем вас радаваць і здзіўляць. Дмітрый Карась і Марыда. Шостая. У мураванай мураванцы віно да віно зеляно, стаїть конік на стоянці, віно да віно зеляно, а он сам не есть, воды не п'є, віно да віно зеляно, молодий панічик по головці б'є, віно да віно
5-е месца. На залатой хіт-параднай сярэдзіне сёння размяшчаюцца Леся Кодуш і Слава Нагорны. Ад салодкай парачкі перадаём словы ўдзячнасці вам, шаноўныя паклоннікі дуэта, за гарачую падтрымку і, не пабаюся сказаць, шматгадовую прыязнасць і любоў. Спадзяёмся, вашы куміры надалей свае пазіцыі не толькі ўмацуюць, але і палепшаць. Слухайце і галасуйце. Дзяўчынанька, таму казаку ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад, а ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. А зараз усе за стол. Надышоў час пірагом з сырам падсілкавацца. Чаму бы не? Страва смачная і пажыўная. Выдатны варыянт чарвячка замарыць. Перакусім і зноў з галавой у музычна-танцавальны вір. А сырным пірагом нас сёння частуе гурт «Фолкор». «Фолкор» – ваш выхад. Сёння вы 4-е. Был на свете хлопец даволі малады. Любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі.
веселі, як завжди. Цалуе хлопца дзеўка, а ён ест пірагі. Ой, ці чулі вы? Цалуе хлопца дзеўка, а ён ест пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі. Забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пірагі. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі. Забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пірагі. Той хлопец памятаўся, ды крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы? Дзеўку забірайце, аддайце пірагі. І вось падабраліся мы да групы ў жоўтых майках лідараў. Ну і хто сёння замыкае паспяховую дружыну? Якія варыянты? Якія меркаванні? Хаця чаго вам напружвацца ў выхадны дзень? У выхадны дзень адпачываць трэба і наталяцца выступленнем любімага калектыву. Дык сустракайце ж гурт Пава, яны сёння трэція. Посохло, все пов'яло, а ти травка зеленей. Ніхто мене не жалеє, приди, милый, пожалей. Ніхто мене не жалеє, приди, милый, пожалей. Тебе мила, да не думаю я брать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Только дай много словечка, никому не передай. Только дай много словечка, никому не передай. Давай, милый, поклонимся. Барацьба абвастраецца, пачуцці разгараюцца, на другую прыступку п'едэстала уздымаецца Аня Зайцева. Нікому і надзеі не пакінула яна на сярэбраны медаль. З такой падтрымкай, я вам скажу, мяне гэта не здзіўляе. Аня Зайцева, твой выхад. Oh,
вербіца, пад гарой карчомка, а ў той карчомцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе, і мяне не ўспамінае. Сястрыца лепшую долю мае, ды з намі гуляе, ды сваю лепшую долю мае, ды сваю лепшую долю мае. Воду поплыву у човне, я до белой пони, да я до белой пони, поплыву у човне. Ну вось дзявятка абвешчана, давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца Ірына Дарафеева. Саша Нема, 9-й радок. А на горы мельница, ой, вер, герцем, перцем, лупцем, мельница. Ой, вер, герцем, перцем, лупцем, мельница. Пливі доля ти з водою, Георгій Колдун, 8-й. Бережочку, приплыли до бережочку. Вечерами золотом аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала. Кейсі сёння 7-я. Вышивала чорную і червоную нитку слала. А у сане есть воды не пей, вино На 6-м месцы Дмітрий Карась і Марыда. воды паничек, по головце бей, вино да вино зелено. Леся Котуш і Слава Нагорны у рэйтынгу 5-е. Был на свете хлопец даволі малады, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Фолклор, 4-е. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Все посохло, все повело. 3-е месца Пава. А ты травка зеленей, никто меня не жалеет. Приди, милый, пожалей. На горе вербица, под горой корчонка, а у той Аня Зайцева, «Серебро». весь мой род гуляє, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляє, і мяне не вспоминає. Першы радок, золата, медаль найвышэйшага гатунку, і атрымлівае яго сёння, упэўнены вы здагадаліся. Хаця чаго тут здагадвацца? Гэта ж відавочна. Вольга Сацюк зноў лепшая. Віншуем.
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.